Культурная раніца з Таццянай Сапегай. Хвала Христу, у нас у гасцях мастачка, якая ўжо неаднойчы была ў студыі «Радуя Марыя», і мы зноў радыя вітаць мастачку Вольгу Жарнасек, якая прыйшла да нас са сваімі творчымі навінамі. Хвала Христу. Хвала навеки. Добрый день усім. Спадарыня Вольга, што падштурхае мастака развівацца, ствараць штосьці новае, прыдумляць, гэта такая ўнутраная патрэба, альбо гэта вось такі адказ на чаканні аматараў мастацтва? Не, напэўна, у маім выпадку гэта ўсё ж такі ўнутранае пачуццё, і што штурхае, я бы сказала, проста жыццё. Жыццё, паўсядзённасць, няўдачы, удачи, и все ж таки некая креативность, которая у тебе присутнічае вот от пачатку. От пачатку хочется спазнаваць гэты свет, гэтае жыццё, открывать для себе штосьці новое и реализовывать то, что хочется, и придумывать штосьці новое и рухаться к этому. І сёлета вы прэзентуеце новае, а гэта новая серыя вашай керамікі з прыгожай назвай «Беларускі рай». Так. Для мяне, напэўна, гэта такі вельмі важны этап, который цягнуўся агулам 3 гады. Всё пачалося ў 2023 годзе, калі я, так бы мовіць, выпусціла ўжо на свет сваё першае керамічнае дзіця, я бы так сказала. Была выстава ў мяне ў Веткаўскім музеі, і там прэзентавалася серія керамікі этнаботаніка, которая ёсць у мяне па матывах беларускіх раслінаў, створаная. І разам з тым я ўжо адчувала ўнутраную патрэбу зрабіць штосьці новае. І пасколькі я на ўсё жыццё закаханая і буду закаханая, не ўлюблёная, а менавіта закаханая ў беларускія маляванкі, ў наш наіўны жывапіс, вось народны, то всю сваю любоў, усе свае нейкія дзіцячыя мары, успаміны пра нейкія казкі, пра бабуліну хату ў вёсцы, пра дзедаву хату ў горадзе, дзе таксама вісеў плюшавы дыван з аленікам на вадапоі, который часта сустракаецца ў нас на маляванках, вось, і народных, і фабрычных, і гэта всё вот у мяне як бы за 3 гады увасобілася ў гэту серію керамікі, прыкладна 30 талерак у ёй, але самымі рознымі матывамі, не скапіяванымі з таго, што я бачыла, а узятымі і перапрацаванымі сюжэтамі, которые былі блізкія менавіта мне. Вось. І атрымалася так, што мы стартанулі з Іўеўскім музеем нацыянальных культур у горадзе Іўе, это Гродзенская вобласць, там была моя першая выстава, вось, менавіта цалкам гэтай ужо серіі. Пасля зараз яна ўжо дэманструецца ў Навагрудскім аддзеле рамёстваў, вось, і так атрымалася, што учора адбылося адкрыццё выставы ў нацыянальнай бібліятэцы, которая называецца «Маляваная душа». Гэта выстава зборная, прысвечаная 130-годдзю дня нараджэння нашай самай яркай, наіўнай самадзейнай мастачкі і вядомай на дадзены момант Алены Кіш. І там вот дэманструецца таксама мой квадрыптых. Гэта 4 керамічныя талерачкі з матывамі, узятымі таксама з маляванак Алены Кіш. Вот яна, выстава гэта будзе праходзіць ажно да канца жніўня. Вось, і атрымліваецца так, што паслязаўтра я ўжо везу сваю кераміку ў горад Заслаўе таксама. Там у нас плануецца і, хутчэй за ўсё, і ў ліпені, і ў жніўні, дай бог, 2 выставы, вось, якія пакуль гаварыць не буду, потому што ўсё ідзе яшчэ ў працэсе, але спадзяюся, што ўжо і бліжэй да Мінска хутка можна будзе пабачыць маю кераміку. Такое насычанае жыццё. Давайте па парадку, што можа быць агульнага паміж дыванамі і посудам? Так, цікавае пытанне, але, напэўна, зноўку маё жыццё, моя дзіцячая мара быць мастачкай, которую я адчула вот эту патрэбу, напэўна, гадоў 13 і 14, але не пайшла вучыцца ў мастацкую школу, не атрымала ніякай мастацкай адукацыі, а маляваць усё роўна хацелася.
Вот. То значыць вы таксама з'яўляецеся прадстаўніцай наіўнага мастацтва. Ну, хай будзе так, мне, конечно, прыемна. Я гэтага не саромлюся, потому что гэта маё, я прайшла гэты ўласны шлях, але к чаму я? К тому, что маляваць мне хочется вот всё сваё свядомае жыццё. Сколькі я жыву, фактычна, столькі я хочу маляваць. І пасколькі я ўжо сваё жыццё звязала з глінай, зараз мы перайдзем і да посуду, і да маляваных дываноў, всё перапляцем. Доўгі час я стварала больш такія дробныя, нейкія утылітарныя сувенірчыкі, як бы дзесьці там магніцікі, свісцёлачкі, просто посуд, як бы утылітарны. Але я зразумела, што напэўна, все ж таки мой холст, скажем так, гэта гліна. Гэта талерка, вось, вельмі зручная, которую я раблю ад пачатку і до конца. І форму, і пакрываю, і наношу малюнак. І я ўжо не саромлюся, говорю, что мои талерки, яны мастацкія. Вось. Я называю их так. Я талерачніца, я себе так уже выбрала гэты сегмент, і мне хочется ў гэтым накірунку рухацца, то бок мой холст, моя папера гэта гліна, я з ёй працую, я фармую яе ў патрэбным мне памеры, ў патрэбнай формы і наношу на ёй тыя выявы, которые мне падабаюцца. Вось. А пасколькі маляваныя дываны, як я казала, гэта і важная частка беларускай мастацкай традыцыйнай культуры, і разам з тым вельмі блізкая многім людзям, асабліва людзям з вёскі, ці хто пераехаў жыць у горад, і вот заспеў той перыяд, калі гэтыя маляваныя дываны і фабрычныя, і проста такія наіўных мастакоў аматарскія, яны упрыгожвалі сцены, упрыгожвалі просто сціплы побыт паваенны ці ў міжваенны перыяд гэтых людзей, і яны ва ўсіх людзей асацыююцца вот з дзяцінствам, з ложкам, пад которым яны засыналі. Я просто сколькі, вот я ўжо ці дзесьці чытала на гэтую тэму нейкія пасты ў соцсетках, ці калі было адкрыццё маіх выставаў у горадзе Іве і ў горадзе Навагрудку, і там часта прысутнічала старэйшае пакаленне, людзі, я б ужо сказала, там за 50 гадоў, за 60 гадоў, все яны дзяліліся ўражаннямі, ва ўсіх вісела, все бачылі, все помняць, і як бы яно всё, вот всё гэта разам. А калі гэта талерка, которая можа быць, тут мы выйгрываем двойчы. З аднаго боку, яна ўпрыгожвае наш побыт, можа быць выключна дэкаратыўны, а можа быць і утылітарны. Просто радаваць вот нас штодня, ставіць на стол, наліваць любімую гарбату, каву, і на гэту прыгожую талерачку пакласці ці свой любімы сыр, як, напрыклад, у мяне, бо я сама раблю сыры, ці лусцік, ці нешта смачненькае, і просто радавацца жыццю, потому што вот побач з табою такі прыгожы прадмет. А чым вас прываблівае вось гэты мастацкі стыль прымітывізм? Напэўна, ў першую чаргу па шчырасці сваёй даступнасцю, потому што мне лягчэй паўтарыць гэтыя формы, не маючы мастацкай адукацыі, мне лягчэй выявіць гэта ўсё. Ну і разам з тым вот нейкай такой, не толькі прастатою, да, я бы сказала, але яшчэ і шчырасцю. Вот столькі ўкладаецца ў гэтыя выявы любові, нейкай, вот калі я просто мяркую па іншых працах, не па сваіх уласных, канешне, па ўжо такой класіцы, да, вот мы возьмем там ці Алену Бохан, я буду браць самадзейных мастакоў, я здаю Падраздовіча не возьму, бо ён прафесійны мастак. Вот Алена Кіш, Ніна Бохан, Віктор Мартинович, гэта все мастакі, которые для мяне ўжо дастаткова добра вядомыя і вывучаныя, потому што я была на іхніх выставах, іхніх працаў, я шмат чытала пра іх, і вось там столькі назіральнасці, столькі эмацыйнасці. Это нібыта простая форма, вот все это такія простыя карцінкі, але калі ў гэта ўглядаешся, ты просто... Ну, у мяне такое адчуванне, што я часткова бачу іхні ўнутраны свет і разумею, наколькі назіральнымі, наколькі жыццелюбімымі былі гэтыя людзі. І гэта вот, неверагодна, эмоцыі і шчырасцю, вот это захоплівае, прынамсі мяне. Адкуль гэта назва «Беларускі рай»? У яе часткова яна звязаная з чорным колерам.
Вот, то бок хочу паказаць адзін з прыкладаў сваіх талерачак, то бок усе гэтыя талеркі, вот, яны маюць чорны фон і яркі малюнак. Вот. Там альбо кветкі, вось, альбо кветкі і жывёлы, вот. Потым еще птушки сустракаюцца. Людзей я сёння не брала, потому что у мяне не все талеркі з сабою, конечно. Частка калекцыі засталася яшчэ в Новагрудку. Як бачыце, але вот гэты чорны фон, выбачаюсь, дамінуючы, ён не здарма. Это мяне прапрацоўка маіх такіх асабістых псіхалагічных комплексаў. Я вельмі доўгі час баялася гэтага чорнага колеру. Ён у мяне нейкую негатыўную меў для мяне асацыяцыю, это штосьці цёмнае, это штосьці такое смутная, і я кожны раз прыгадваю гэтага цудоўнага чалавека, кожны раз яму дзячу. Петро Михайлович Цалка, цудоўны этнограф, майстар, даследчык беларускай традыцыйнай культуры з Гомеля. Вось, і ён падзяліўся тым, што чорны колер, прынамсі, у традыцыйным неглюбскім строі з Веткаўскага раёна, у жаночым строі, там дамінуе, можна сказаць. Гэта панёва, такое складанае ніжняе паясное адзенне, фартух, гарсет, всё чорнага колеру. І прычым это выхадны. Это не паўсядзённы такі гаспадарчы строй, што пашла жанчынка працаваць, каб не запэцкацца. Не. І мы калі з ім размаўлялі, я кажу, а чаму? Чаму такое всё вот цёмнае такое? А ён кажа, а тут такія глыбінныя асацыяцыі беларусаў з чорным колерам, з чарназёмам, з зямлёю, урадлівай зямлёю. Жанчына параўноўваецца, зямля мае плоднасць, і жанчына мае плоднасць, як бы. І я пачала разважаць на гэтую тэму. Магчыма, былі і да мяне, канешне, людзі, которые вось бачылі ў гэтых маляваных дыванах не толькі такі вельмі зручны фон чорны, на которым все гарманічна як бы глядзіцца, яркія якісьці такія малюнкі, але і тое, што гэта як бы земля, ураджайная земля, чарназём, на которым усё расце як у райскім садзе, то бок усё пладаносіць, жывёлы растуць траваядныя, як бы ёсць людзі, маюць ураджай, вось гэты весь. І што выяўлялася на маляваных дыванах? На маляваных нашых дыванах вельмі много райскіх матываў. Вось райскі сад, каханне, вельмі прыгожыя букеты, птушкі райскія, вот як бы нейкія дзіўныя жывёлы. І гэта все так перамешалася. Я гляджу на большасць маляваных дываноў нашых, все ж таки як на нейкі такі вот выявы, которые у мяне асацыююцца з раем. А пасколькі мы беларусы, мы живем у Беларусі, мы выяўляем свой беларускі рай. Вот такая у мяне была ідэя, і я яе увасобіла па-свойму. У гэтай калекцыі адсылкі на традыцыі, але адзін з такіх водгукаў на вашу калекцыю я прачытала ў артыкуле, які называўся «Беларускі рай Вольгі Жарнасек». Вось што б вы нейкія эпітэты знайшлі, каб падкрэсліць вось менавіта асаблівасць сваёй калекцыі? Вот под такой менавіта назвай «Беларускі рай Вольгі Жарнасек» мы зрабілі выставу ў Новагрудскім аддзеле рамёстваў. Мне вельмі прыемна, што яна прагучала. Да, гэта маё бачанне таго, што рай, такое складанае пытанне, слухайце, ён яркі, ён позитивный, и он миролюбивый, потому что той же самый Леў, и Алена Кіш это подкрэслівала, и іншыя, бачите, Леў усміхаецца. Вось. То бок, там, где будуць закаханыя, то там і шчасце, як бы, то бок это, вось. Гэта простыя, насамрэч, пачуцці, нічога в этом складанага няма, але яны нашу штодзённасць акаляюць просто, як хочацца вось гэта адчуваць штодня,
Я насамрэч таксама сябе лічу пастаянна шчаслівым чалавекам. Вот. І для мяне вот момант шчасця гэта і ёсць, напэўна, рай тут, калі разважаць так проста ў побыце. І як бы штодзённасць, шчаслівая штодзённасць, вот моманты адчування таго, што наша зямля, яна таксама райская. Хоць у нас ёсць і зіма, і восень, і вясна, калі яшчэ няма вакол нас гэтай кветкавай прыгажосці, там птушкі не адразу к нам вяртаецца, але чаканне гэтага шчасця, гэтага рая, яно і робіць нас шчаслівымі. Не ведаю, ці адказаў на ваше пытанне. Складанае пытанне. Цалкам адказалі. Вы патлумачылі ўжо значэнне чорнага колеру, і ўжо мы прызвычаіліся бачыць чорныя дываны, маляванкі, для нас гэта ўжо звыкла. Але чорны колер у посудзе, ці ён традыцыйны? С аднаго боку можна сказаць так. Да. Калі мы вернемся да беларускай традыцыйнай керамікі, традыцыйнымі, я малюсенькую такую уставачку зраблю гістарычную, это у нас былі 3 варыянты традыцыйнага пакрыцця посуду. І першы гэта акурат чорны, но толькі не паліваны, як у мяне, то бок мае талерачкі, покажу зараз тое, што яшчэ не показывала, то бок, але каб было зразумела, вот яны блішчаць, бачыце, так, вот ёсць бляск на іх, вот з аднаго, з другого боку. Так вот, той чорны колер, гэта было не паліванне, это была не глазура, гэта быў чорнадымлены посуд, он яшчэ называецца, альбо і лашчоны. То бок, это вельмі цікавы метад такі, просто вот колер, насамрэч, неверагодна прыгожы, ён, посуд застаецца шурпатым, але пры гэтым ён вот як просто і сіня-чорны такі. Гэта асаблівая тэхналогія пакрыцця, закрывання пораў на посудзе, потому што беларуская гліна, яна вельмі порыстая, яна пропускае ваду. Калі просто вот на непакрытую гліну узбан наліць вадзічкі, то ён будзе набіраць сябе ваду і потым працякаць. І каб гэтыя поры закрыць, надо было штосьці прыдумаць. І атрымліваецца, што адзін з варыянтаў гэты вот менавіта чорнадымлены гэты лашчоны посуд. Значит, на яго наносіліся вельмі прыгожыя ўзоры геаметрычныя, і яны аж прям серабром такім атлівалі. Як бы заглажвалі гэты ўзоры вот яшчэ на сыраватым посудзе, пакуль ён яшчэ не апалены, праводзілі в асноўным там маглі быць хвалістыя, ромбікі розныя такія вось. І пасля першага апала, калі кераміка ўжо становіцца такой тэракотавай, аранжавай, яго, значится, собирали такую земляную вулічную печку, которая называлася горн, значит, вельмі добра яе нацяплялі, уставлялі туды посуд, прям вот законапачвалі дверцы, каб нідзе не гуляла паветра нічога, і пакідалі гэта прыкладна на дзень. І вось там аднаўленчы акісляльны працэс адбываўся, і дзякуючы гэтаму посуд прям такі вот прадымлены быў і вельмі прыгожы, і пасля гэтага поры там былі закрыты. Вот, то бок, да, і гэта чорнадымленая лашчоная кераміка, яна займае вельмі значную частку ад усяго таго посуда, который захаваўся, который вырабляўся на тэрыторыі Беларусі. Вот, да пэўных рэгіёнаў ён таксама характэрны. Вось. Посуд менавіта гэтай серыі беларускі рай вы разглядаеце як выключна дэкаратыўны альбо і для ўжытку? І тое. Асабіста для мяне, напэўна, я спачатку, калі першыя талеркі рабіла, мне падабалася. Я думаю, вот паставіш так на стол, гэта прыгожа. А цяпер, калі это все разам знаходзіцца вот у адным памяшканні, я бачу ўсе талеркі перад сабой, бо дома ж яны ў мяне пару штучак дзесьці тут ляжаць, пару там я паклала кудысьці, і як бы іх не бачышся перад сабой. А калі перад табой калекцыя, то, конечно, ўжо не хочацца з яе харчавацца. Вот, але разам з тым мяне радуюць мае кліенты. Я шмат посуду раблю на заказ, і яны замаўляюць сабе, прям собираюць сервізы. Это вельмі марудна робіцца, потому что весь посуд я фармую уручную. І я раней много перажывала наконт таго, што я так марудна раблю, што асабліва вялікага памеру талеркі, вот больш за 20 сантиметраў, яны дастаткова часта даюць брак, то бок трэскаюцца, мне прыходзіцца іх перарабляць. А аказалася, вот стасуючыся з ганчарамі, которые на ганчарным коле робяць посуд, так это адзін з вышэйшых пілатажаў зрабіць вялізную талерку, пляскатую такую, вялікага дыяметра, правільна яе высушыць. І аказалася, што не адна я такая бедачка, я парадавалася гэтаму. Але разам з тым все вот закругленные формы, которые вот
там збаночкі, гаршочкі, іх лягчэй фармаваць, яны менш трэскаюцца, менш даюць брака на выхадзе. А мае талеркі, да, бывае, што з імі прыходзіцца не адзін раз папрацаваць, но тым не менш, вот, напрыклад, з адной маёй кліенткай мы распрацавалі цэлую серію па матывах маляванак Язэпа Драздовіча, там і сподачкі ад 15 сантыметрикаў, вот такія, потым, значит, тут якраз па Язэпу Драздовічу адна з такіх талерачак і ёсць. Толькі не кліенткі, а самую першую, которую я пачынала, вось, гэта значит, з пралесачкамі ягонымі. І вось бачыце, там, каб было зразумела, што это па Язэпу Драздовічу, вот у Драздовіча на шматакіх дыванах ідзець вот эта каёмачка такая вось сіненькая з кропачкамі, значит, з чырвонымі. Вот, такія, это 20 сантиметраў і яшчэ 26, самыя вялікія, которые ўлазяць у маю печку. І яна вось мае магчымасць сабіраць гасцей і ставіць ім такі прыгожы пост на стол. Так што і то, і то. Я за гэта і люблю кераміку, што яна можа быць і дэкаратыўная, і утылітарная адначасова. Я ўяўляю сабе, як накрыты стол стаяць талеркі, гэта выглядае, безумоўна, вельмі стыльна, шыкоўна, па-беларуску. Ці бачылі вы вось такі накрыты стол? Так, але толькі на фотаздымках у сваіх кліентак. Хаця, ну, прынамсі, вот з маляванкамі, з усім, да, толькі, але у нас атрымалася так, што ёсць любімая моя прымаўка, ганчар гаршкі варыць, а ў чарапках, ганчар гаршкі лепіць, а ў чарапках ежу варыць. Вот, все чарапкі застаюцца ў мяне дома, і пасколькі талерак я раблю шмат, это, напэўна, адсоткаў 90 всё моя кераміка, которая вырабляецца, тыя, которые трошечки идут с браком, те мне не подобаются, они застаются у меня дома, и мы уже собрали коллекцию таких талерок, але не маляванок, в основном там это этноботаника, конечно, это с отбитками рослинок, там есть нюансы, поскольку ты раскочиваешь пласт и уминаешь рослинки туды качалочкой, то все вот эти выемки, все это додатковый фактор того, что талерка может треснуть. Вот. Поэтому частка этих талерок застаецца у мяне уже дома, и, ну, такую я уже могу человек 10 гостей запросить. Всё Раду Марии есть 10 человек агулам по коллективе? Збярем. Можете приезжать, с задовольнением вас запрошу за такі стол. Вось, то бок, ну, этноботаника вот уже по коллекции у мяне есть дома. Боюсь, что беларускі рай, напэўна, я все ж таки не соберу, бо надто доўга гэта справа, бо кожная з талерачак, яна можа пакрывацца ў печку глазурямі, каб насычаны быў хороший колер, і разы нават 3-4 прыходзіцца ставіць дастаткова доўга. Вот, каб менавіта насычаны, прыгожы малюнак у мяне атрымаўся. Я думаю, вялікая радасць убачыць свае талеркі на стале, і нават не ў сябе, у кагосьці, гэта таксама цудоўныя пачуцці, але, думаю, найлепшае пачуцце убачыць свае творы, як творы мастацтва у музеі. Раскажыце, калі ласка, вось пра вашыя ўражанні ад выстаў, якія ўжо адбыліся, у якім кантэксце прэзентаваліся вашыя прадметы і якія былі пачуцці? Ну, я думаю, што мы пагаворым менавіта пра беларускі рай, потому што гэта свежае, гэта вось гэты год. Безумоўна, да, і вот зноўку хочу сказаць вялікі дзякуй і Віўскаму музею нацыянальных культур. У нас вельмі нечакана адбылася гэта ідэя зрабіць маю выставу. Я прыехала, можна сказаць, туды на это улетку ж мы, здаецца, былі, да, на дзень нараджэння амаль свой, так атрымалася, што смагла з'ездзіць, там вельмі цікавая выстава абразоў народных тады была, праходзіла, і вось мы загаварылі пра Веткаўскі музей, і спадарыня Алена Віктарова, дырэктарка музея Віўская, она гаворыць, а давайте вашу выставу вот у нас правядзем. Я кажу, ну давайте, это вот мяне вельмі моцна паштурхнула, бо калекцыя она паступовая, я что-то вот придумаю, мне нейкі сюжэтик спадабаецца, я яго перанесу на гліну, але так марудна трохі я вырушылась, а тут мяне яны прастымулявалі, я зрабіла все это хутчэй, вось у лютым гэтага года мы гэта ўжо все адкрылі. Я была неверагодна ўражана тым, як класна працуюць музейшчыкі, потому что
мне здавалася, што я ім привезла боб з гарохам. Перамешанае ўсё, я думаю, боже, як вы там што паставіце, я не ўяўляла. А яны настолькі канцэптуальна падзялілі все мае талеркі. Ну, там было 4 квадрыптыхі. Это по 4 талерачкі пліткі, я іх называю квадратнай формы, яны прысвечаныя нашым самадзейным мастакам. Самым яркім для мяне гэта, ну, Язэп Драздович не зусім самадзейны мастак, але ў гэтым стылі, который працаваў. Вот Язэп Драздович, Алена Кіш, я гаварыла ўжо, Ніна Бохан і Віктор Мартинович. Вот, з імі было ўсё зразумела, як іх прэзентаваць, а ўсё астатняе, і вы ведаеце, яны падзялілі, скажем так, вот мастакі, людзі, асобы. Гэта была першая частка. Другую частку я называю як бы раслінныя матывы. Вось, а третья частка жартам я называю зоопарк. Там жывёлкі, птушкі. І пасколькі у нас было 3 выставачныя сцяны, на кожную з гэтых сценаў нават павесілі дываны з такімі жа матывамі. Вот это неверагодна паміж сабою спалучалася. Напрыклад, на раслінныя матывы у нас быў дыван, который я попросила з наваградскага вот гэтага аддзела рамёстваў па ягоных матывах. Я яшчэ раз талерачку то покажу. Вось, значит, я рабіла вось гэту талерачку, зрабіла. Это быў такі дыван не маляваны, але ён набіваны. Быў дыван набіванка, выключна з расліннымі матывамі. Потым да мастакоў, да людзей, да вось гэтага сектара, значыцца, яны знайшлі нечакана зусім у Івеўскім школьным музеі дыван з людзьмі, з русалкамі такімі прыгожымі, вот, і з лодкай, што вельмі важна, падобныя дываны сустракаліся у Віктора Мартиновича на маляванках. Вось, як бы падкрэслілі. А трэці дыван, вот гэты мой зоопарк любімы, дзе лёвікі, дзе птушачкі, значит, повесили плюшевый диван с олениками на водопое, который был вельми подобный на той диван, под которым спала я у дедовой хате в городе Борисове. И это все настолько мило было, что после я все эти 2, ну не все, а 2 диваны з 3 я выпросила у Івеўскага музея, мы привезли это в Новогрудок, и прыкладна так же само поделили на вот эти 3 сектары это все. Але поскольку, ну, Новогрудскі аддзел рамёстваў мае вельмі файныя калекцыі этнаграфічных всяких рэчаў, мы дапоўнілі вось нашы дываны, нашу кераміку яшчэ і відзікамі, гэта малюнкамі на шкле, прычым і старымі такімі, і сучаснымі, вот, але падобным стылі зроблены, плюс там вельмі много ручнікоў, вельмі много тэкстыля, там саламяныя розныя вырабы. І калі я прыйшла туды, вось пабачыла, як уже все было готова, выстава была змантажаваная, я сказала, мае талеркі тут як дома. Вось, мне настолькі гэта все спадабалася. Но это насамрэч просто вот вся наша візуальная традыцыйная культура, яна вот ажывае. Ты бачыш эту разнастайнасць матэрыялаў, разнастайнасць выяваў, которые у розных формах по-рознаму колеру показывается. Чым больш всяго вот гэтага дапаўняецца, тым цікавей, багацей яно становіцца. Мне вельмі прыемна, што зараз туды у аддзел рамёстваў прыязджае шмат школьнікаў са школьных лагероў. Дзеткі прыходзяць, і яны займаюцца прямо тым памяшканні, дзе выстаўляецца кераміка. То бок яны все это бачаць на ўласныя вочы, яны фотаграфуюцца на фоне гэтых дываноў. Гэта вельмі класна. Гэта вельмі класна, што дзеткі бачаць, што дзеткі знаёмяцца, а старэйшае пакаленне ўспамінае, як гэта было, і хай шкадуюць, хто, на жаль, не захаваў такія рэчы. А хто ведае, што яны дзесьці там ляжаць, хай іх дастануць. Ці павесяць зноўку ў сябе у хатах, у дамах, ці проста перададуць ці ў музей, ці ў аддзел рамёстваў, бо это здорава, калі такія рэчы захоўваюцца. І цудоўна, што гэтыя традыцыі працягваюцца дзякуючы такім мастакам, як вы. Ну, можа быць, не толькі я як бы так, скажем, бяру сюжэты і пераношу. Но это як бы серія, моя любимая серія, але працяг, я думаю, што ўжо не толькі з дыванамі будзе, як буду рухацца далей, а вось тыя, хто малююць дываны насамрэч, вот што можна акурат пабачыць на выставе гэтай маляваная душа, як я казала, у нацыянальнай бібліятэцы, там можна проста неверагодна
неверагодную разнастайнасць пабачыць і традыцыйных маляванак, і сучасных маляванак, то безумоўна, да. Гэта, вот, мяне гэта неверагодна радуе, што гэтаму зараз надзяляецца вельмі многа ўвагі, што гэта тэма развіваецца, што новыя імёны ў нас з'яўляюцца пастаянна, і ну, я бачу в этом вялікую перспектыву, насамрэч, гэтай тэмы развіцця ўсяго гэтага, і ну, рамяства, і мастацтва, гэтага віда мастацтва таксама. Я думаю, што тыя, хто паслухае нашу праграму, яны захочуць пайсці на выставу, убачыць на ўласныя вочы, сталічныя жыхары нашыя могуць пайсці ў Нацыянальную бібліятэку Беларусі. Там прадстаўлены дываны і таксама прадстаўлена ваша кераміка. Так, 4 вот плітачкі, это квадрыптых па алені кіш, і акрамя гэтага я яшчэ сама не была, ну, мне далекавата, канешне, дабрацца, я спадзяюся, ў ліпені я дабярусь, але тым, што я бачыла, я была ўражаная, вось, па фотаздымках там, по-моему, і, калі не памыляюсь, здаецца, і з выцінанкамі што-то, і тканае, магчыма, габелены, то бок вельмі-вельмі разнастайныя розныя формы, і там ёсць што паглядзець, яшчэ пазнаёміцца. Вы не дабраліся яшчэ ў Нацыянальную бібліятэку, але дабраліся ў студыю Радыё Марыя, і мы вам вельмі ўдзячныя за гэта. Ну, я таксама, я вельмі люблю у вас бываць, і заўсёды радуюсь, калі вы мяне запрашаеце. Дзякуй. Якія планы на перспектыву, на далейшае развіццё? Вот я, да, намекнула, так что этого маляванок я не буду обмежевываться. А я не буду бояться. Я хочу рассказать, как для сябе такую поставить планочку, до которой трэба рухацца, бо калі я маўчу, нашу гэта ў сабе, то я могу это еще долго не реализовывать. Мяне вельмі вабяць ілюстрацыйная тэма. Вось, і я... Ёсць у мяне 2 кнігі, которые я неверагодна люблю. Гэта... Так, як это дзівосныя прыгоды паноў Кубліцкага і Заблоцкага, Петра Васючэнкі, і Шляхціц Завальня Яна Баршчэўскага. І я разумею, што мне хочется поработать вот... Ці гэта будзе панно, ці гэта будзе скульптура, але вот я вот адчуваю цягу к гэтым тэмам. І, магчыма, это будзе ўжо абсалютна неутылітарнае. Вот я адыйду нарэшце, я адыйду ад керамікі, як ад выключна такой утылітарнай тэмы, а паспрабаваць сябе, як бы тут талеркі это... як бы, скажем, плоскія такія рэчы, да? Тут працуеш як мастачка, а там, калі гэта штосьці аб'ёмнае, там уже трэба скульптарскія свае пэўныя навыкі праявіць, а я скульптуру люблю не менш, насамрэч, чым і проста маляванне, і тэма гэта вельмі мне блізкая, і я не ведаю, ці гэта будуць просто панно, ці гэта будуць скульптуры, ну вот мяне цягне к этому, потому что як бы, ну, гліна яна дазваляе і плоская рабіць, і аб'ёмная, і эксперыментаваць. Вот хочу поработаць з гэтымі 2 кнігамі, не ведаю, сколькі на это спатрэбіцца часу, але я адчула, што трэба ставіць сабе вот пэўныя такія цікавыя мэты і да іх ісці. Вельмі цікава. Тады да сустрэчы з новымі творчымі навінамі. Спадзяюся, праз 3 гады. Хаця бы паставіў сабе тэрмін, што я справлюся з гэтай задачай. Дзякуй. Час ляціць хутка, таму да сустрэчы. Дзякуй вялікі, што забеглі ў першую чаргу, як з'явіліся ў сталіцы, у студыю Радыё Марыя. Дзякую вам. Заўсёды рада бачыцца. Усяго найлепшага. З Богам. Да пабачэння. Культурная раніца з Таццянай Сапегай.